Камандуючы аб'яднанымі сіламі ЗСУ Сергей Наев лічыць, што на тэрыторыі Беларусі знаходзіцца да 1000 расійскіх вайскоўцаў, а таксама вайсковая тэхніка краіны-агрэсара, рэжым якой у парламенцкай асамблеі Рады Еўропы сёння назвалі тэрарыстычным. З вами Віталь Бабін, вітаю, запрашаю на аб'ектыў. Еўропа гатовая прызнаць аб'яднаны пераходны кабінет. І ў бліжэйшы час, можа быць, ужо ў лістападзе, мы знойдзем вось гэты фармат, каб Еўрапарламент падпісаў з аб'яднаным пераходным кабінетам Святланай Ціханаўскай нейкую пагадненне аб супрацы. Візавы рэжым паміж Украінай і Беларуссю. Пытанне на разглядзе Владзіміра Зяленскага. Нельга падыходзіць, капіяваць падыход, які прыняты ў адносінах да грамадзян Расіі, у адносінах да грамадзянаў Беларусі. Лукашенко знайшоў свае карані ў Таджикістане і цяпер цягне ў Азію, усю Беларусь. Показывая свою антизаходнасць. То есть і ў гэтым сэнсе ён ізноў робіць рэверанс на бок Владзіміра Пуціна. Беларусь зноў у цэнтры ўвагі аб'яднанай Еўропы. Ёсць папярэднія дамоўленасці аб прызнанні аб'яднанага пераходнага кабінету як легітымнага органу ўлады Беларусі, а таксама аб стварэнні офісу ў сталіцы Еўразвязу. Шукае каманда дэмакратычнай лідаркі і шляхі паразумення з Кіевам. Падрабязней Александр Баразенко. Працяг візіту Святланы Ціханаўскай у Брусэль. У праграме сустрэча з міністрам замежных спраў Бельгіі, камісарам у пытаннях пашырэння еўразвязу, ды сустрэча з беларускую дыяспарай. Але спачатку выступ у Еўрапарламенце. Роўна 2 гады таму назад гэта была першая замежная паездка Святланы Ціханаўскай, і яна выступала перад тымі самымі людзьмі. За 2 гады многае памянялася, а праблема стала толькі большая. Магчыма, у тым ліку таму, што дзеянні тады Еўропы былі не надта рашучыя. І сёння было своеасаблівае падвядзенне вынікаў. Што было зроблена так, што было зроблена не так. Ці дастаткова Еўропа тады зрабіла, ці беларусы дастаткова настойвалі. І планаванне на будучыню. Сярод асноўных мэтаў візіту вывад на новы ўзровень стасункаў паміж еўрапейскімі інстытуцыямі ды беларускую дэмакратычную супольнасцю. Фармалізаваць адносіны. І ў бліжэйшы час, можа быць, ужо ў лістападзе, мы знойдзем вось гэты фармат, каб Еўрапарламент падпісаў з аб'яднаным пераходным кабінетам Святланай Ціханаўскай нейкую пагадненне аб супрацы, а таксама стратэгію, якім чынам еўрапейскі звяз будзе дзейнічаць па Беларусі. Ну і іншая, не звязаная ўжо з еўрапейскім парламентам мэта і поспех – гэта адкрыццё офісу. Нарэшце, у Беларусі будзе свая сапраўдная амбасада. Адмыслоўцы адзначаюць, што візіт Ціханаўскай у сталіцу аб'яднанай Еўропы мае і вялікае інфармацыйнае значэнне. Беларускае пытанне вяртаецца ў еўрапейскія справы. Беларускае пытанне, тое, што адбываецца ў Беларусі, гэта тая тэма, за якой актыўна сочыць міжнародная супольнасць. Аднак, вядома, з пачаткам паўнамаштабнай вайны Расіі ва ўкраіне ўсё ж такі Украіна з'яўляецца прыярытэтам, і гэта прыярытэт не толькі для міжнароднай супольнасці, але і для Беларусі, беларускага народу, таму што мы разумеем, што ад падзеяў ва ўкраіне ў пэўнай ступені залежыць і тое, якая будучыня будзе і ў Беларусі. У еўрапейскім звязе існуе разуменне таго, што рэжым Лукашэнкі не тоесны беларускаму народу. Мы очень рады, что такая поддержка и белорусских парней, которые защищают Украину, служа в полку Калиновского, и мы видим, что сопротивление со стороны белорусских людей, она усиливается. У самой жа Украіне стаўленне да беларусаў і Беларусі застаецца неадназначным. На украінскіх рэсурсах там даволі часта можна сустрэць меркаванне, што а дзе яна дэмакратычная Беларусь. У вачуах украінцаў гэтай дэмакратычнай Беларусі асабліва не заўважна. Заўважны толькі рэжым Лукашэнкі, з боку якога ляцяць ракеты. Там ужо плеваць, хто гэтыя ракеты пушчае, ляцяць з вашага кірунку, значыць, вы ўсе вінаватыя. Але выглядае на тое, што прадстаўнікі аб'яднанага пераходнага кабінету знайшлі прызнанне ва ўкраіне. На фоне апошніх мілітарысцкіх заяў Лукашэнкі рыторыка ўкраінскіх палітычных элітаў апошнімі днямі заўважна змянілася. Беларусам і украінцам трэба не сварыцца паміж сабой, а трэба супрацоўнічаць. Толькі так мы здолеем спыніць імперыю. Зараз знаходзіцца з візітам Валер Кавалеўскі ў Кіеве. Ён будзе абмяркоўваць гэта з кіраўніцтвам, якім чынам выбудоўваць палітычныя адносіны. Безумоўна, гэта не толькі пра кантакты з Зеленскім ідзе гаворка. Нам трэба на экспертным узроўні, на ўзроўні грамадзянскай супольнасці, НДА, каб быў дыялог.
каб быў дыялог паміж Беларусю і Украінай. Я ўпэўнены, што калі гэтая супраца пачнецца, яна дапаможа і беларусам хутчэй адваяваць сваю свабоду, і украінцам спыніць расійскую агрэсію. Дакладная праграма візіту прадстаўніка пераходнага кабінету ва ўкраінскую сталіцу пакуль не раскрываецца. Невядома і з кім адбудуцца сустрэчы. Візіт жа Святланы Ціханаўскай у Брюссель завершыцца заўтра. Александр Баразенко, Белсат. Злачынцы і злодзеі выйдуць на волю, а палітычныя вязні застануцца адбываць свае драконаўскія тэрміны. Лукашенка узгадніў законапраект аб чарговай амністыі. Дакумент пайшоў на далейшае ўзгадненне ў парламент. Мы паспрабавалі атрымаць каментар былой дэпутаткі, якая сёння займаецца пытаннямі амністыі Ганны Канапацкай. Яна спачатку паведаміла, што да 21 кастрычніка ніякіх каментароў у гэтым пытанні не дае, а пасля удакладніла наступнае. В принципе, я вам могу честно сказать, что для меня некоторые средства массовой информации, которые пытаются сделать вид, что не являются независимыми, на самом деле подыгрывают вовсю русскомирцам, тоже не являются приоритетом в общении с журналистами. Даже если я буду это комментировать, то вряд ли Белсат или ваши коллеги из нашей Нивы попадут в перечень журналистов, с которыми я захочу общаться. З апублікаванага тэксту законапраекту аб амністыі вынікае, што большасць артыкулаў, паводле якіх засудзілі пратэстоўцаў за распальванне варожасці, удзел у масавых закалотах, абразу Лукашэнкі ды іншыя пад гэтую амністыю не падпадаюць. Гаворыцца, што пад амністыю не трапяць асобы, звязаныя з экстрэмісцкай дзейнасцю і зацятыя парушальнікі парадку падчас адбывання пакарання. На думку праваабаронцы Рамана Кісляка, рэжыму Лукашэнкі цяпер трэба проста разгрузіць калоніі ды следчыя ізалятары, і тым не менш. Для протеста против режима оно мало что дает. Некоторые все-таки люди выйдут, потому что спектр уголовных статей, которые применяются для противников режима, он шире, чем традиционно. Все-таки часть людей, очень небольшое количество, я думаю, попадет под амнистию, очень небольшое. В условиях, когда нет договоренности, когда идет, скажем так, курс внешнеполитически идет как раз в сторону России, в сторону поддержки этой агрессии против Украины, российской агрессии, в сторону включения, то ситуация развивается таким образом, что нет необходимости. Она идет, закон об амнистии идет в контексте вообще этих событий. Для властей сейчас нет никакой необходимости освобождать тех людей, политзаключенных, узников совести. Они всегда могут и путем помилования, и принятия нового закона, это несложно. Это сделать, освободить. Но в настоящий момент очевидно, что репрессии только усиливаются, увеличиваются, а людей не освобождают. Люди выходят по отбытию наказания, а некоторые не выходят. Украіна можа скасаваць бязвізавы рэжым з Беларусю. Як гэта можа адбіцца на простых украінцах і беларусах? Што пра гэта думаюць у аб'яднаным пераходным кабінеце Беларусі? Ды якая будзе пазіцыя афіцыйнага Кіеву? Руслан Ігнатовіч. Дачыненні Украіны і Беларусі найгоршыя за ўсю іх гісторыю. У лютым з Беларусі ва ўкраіну пайшлі танкі, а ў ліпені на сайце прэзідэнта Зеленскага з'явілася петыцыя з прапановаю адмяніць бязвізавы рэжым з Беларусю. Свабодны ўезд беларусаў ва ўкраіну аўтары гэтай петыцыі называлі пагрозаю нацыянальнай бяспецы сваёй краіне. І вось дакумент сабраў 25 000 подпісаў, неабходных для таго, каб пытанне разглядзеў Уладзімір Зеленскі. Прэзідэнт Украіны згодна з законам адрэагаваў. Я кантралюю захады, скіраваныя на ўзмацненне рэжыму выканання кантролю за мінаннем грамадзянамі Беларусі мяжы з Украінай. Цяпер Кабінету міністраў Украіны прапанавана разгледзець факт узнятага пытання электроннага звароту ў адпаведнасці з кампетэнцыяй, а таксама працягнуць адпаведную працу з улікам развіцця сітуацыі выканання захадаў аховы нацыянальных інтарэсаў нашай дзяржавы і яе грамадзянаў. Таксама Уладзімір Зеленскі удакладніў, што цяпер з Беларусю працуе толькі адзін кантрольна-прапускны пункт на Валыні, праз які ўкраінцы могуць вярнуцца назад у сваю краіну. Для грамадзянаў Беларусі і трэціх краінаў перасячэнне беларуска-украінскай мяжы забаронена. Па каментар наконт імавернай адмены бязвізу беларусам мы звярнуліся ў аб'яднаны пераходны кабінет Беларусі. Мы зыходзім з таго, што гэтае пытанне трэба разглядаць комплексна. Па-першае, нельга не
зусім правільна падыходзіць у ацэнцы адносінаў грамадства Расійскай Федэрацыі, грамадзян Расіі да вайны в Украіне і грамадства беларускага, якое абсалютна выступае супраць вайны ва Ўкраіне, супраць удзелу беларускіх войскаў ва Ўкраіне. І гэта з'яўляецца базай, падставай. Адметна, што супраць ініцыятывы украінскіх грамадзянаў выступіў амбасадар Украіны ў Беларусі Ігор Кізім. Асабіста я не падтрымліваю такой ініцыятывы. Цяпер на тэрыторыю Беларусі шмат прыязджае украінскіх грамадзянаў, якія бегуць з Расіі, якія спрабуюць уцячы ад вайны з акупаваных тэрыторыяў, у тым ліку з Крыму, для якіх самы просты шлях вярнуцца ва Ўкраіну гэта ўсё-такі праз Беларусь. Я не хацеў бы цяпер капіяваць тут тое, што мы маем цяпер з Расіяй. Там быў гэты крок цалкам апраўданы. Што да Беларусі, я такой логікі тут не бачу. Калі Украіна ўвядзе візавы рэжым з нашай краінаю, то рэжым Лукашэнкі можа адказаць люстэркава. І гэта нанясе сур'ёзныя перашкоды найперш самым украінцам, мяркуе Павел Латушка. Гэта значыць, што украінцы, якія сёння вымушаны з'язджаць у сувязі з пераследам з тэрыторыі Расіі, ці нават выязджаючы з акупаваных тэрыторый Расійскай Федэрацыі, праз тэрыторыю Беларусі будуць мець вялікія складанасці і праблемы з атрыманнем візаў. Гэта будуць стварацца штучныя перашкоды для людзей у камунікацыі ў памежнай зоне, хаця, канешне, яна зараз абмежавана. Усё гэта дзеянні, якія, думаю, што не будуць спрыяць лепшаму нашаму разуменню і ўзаемадзеянню. Сітуацыя ускладняецца дзеяннямі рэжымаў Лукашэнкі і Пуціна, іхнымі планамі разгарнуць на тэрыторыі Беларусі ля мяжы з Украінай аб'яднаную групоўку войскаў. На экстраннай нарадзе лідараў Вялікай сямёркі Уладзімір Зеленскі прапанаваў размясціць на украінска-беларускай мяжы назіральнікаў і міратворчы кантынгент. Дзяржаўны сакратар Савету бяспекі Беларусі Александр Вальфовіч на прапанову Зеленскага адрэагаваў даволі спакойна. Паводле яго, калі ўкраіне гэта трэба, то ён як бы і не супраць. А вось міністр замежных справаў Уладзімір Макей выказаўся ў негатыўным ключы. Калі будуць накіраваныя адпаведныя прадстаўнікі заходніх краінаў на мяжу Беларусі і Украіны, то гэта азначае фактычна ўцягванне гэтых трэціх краінаў ва ўкраінскі канфлікт. У самой жа Украіне кажуць, што сочаць за маштабамі расійскай вайсковай прысутнасці ў Беларусі і гатовыя рэагаваць. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Працягваем выданне аб'ектыву з іншымі тэмамі. Расійскі рэжым тэрарыстычны. Такое рашэнне ухваліла парламенцкая асамблея Рады Еўропы. Тым часам Арганізацыя Аб'яднаных Нацыяў прыняла рэзалюцыю, якая не прымае пуцінскай анексіі ўкраінскіх тэрыторыяў, а міністры абароны краінаў НАТО ў звязку з расійскай пагрозаю дамовіліся стварыць новую еўрапейскую сістэму супрацьпаветранай абароны. Тэму працягне Ян Федарович. Па ўсёй тэрыторыі ўкраіны паветраная трывога. Гэткая новая рэчаіснасць апошніх дзён. Сёння ў дзень расейцы перадусім атакавалі заходнія рэгіёны. Выбухі гучалі ў Валынскай, Львовскай, Чарнавіцкай, Тэрнопольскай вобласцях. Уначы пад удар трапілі Запарожская вобласць, Кіеў, Мікалаеў. Гінуць людзі, цярпіць інфраструктура. Абстрэлы аб'ектаў крытычнай інфраструктуры ўкраіны спрычыніліся на захадзе да змянення падыходу да рэжыму Пуціна. Парламенцкая асамблея Рады Еўропы прызнала рэжым Пуціна тэрарыстычным. Рэзалюцыю парламентары прынялі амаль адзінагалосна. За прагаласавалі 99 чальцоў Рады са 100. Да таго ж, асамблея пастанавіла, што сяброўства РФ у Радзе бяспекі ААН нелегальнае. Это пашырэнне ізаляцыі, больш таго, гэта прызнанне кіраўніцтва гэтай дзяржавы тэрарыстычным. У межах міжнароднага судовага права гэта азначае, што могуць выкарыстоўвацца іншыя метады ўздзеяння не толькі ў дачыненні да дзяржавы і тэрыторыі Расіі, але і да кіраўніцтва. А ў Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў прагаласавалі наконт анексіі Расіяй 4 украінскіх рэгіёнаў. Падтрымала рэзалюцыю, якая не прызнае рэферэндумаў на акупаваных тэрыторыях, абсалютная большасць краінаў свету. Толькі 5 дзяржаваў, сярод якіх Расія і Беларусь, галасавалі супраць. Вынікі досыць красамоўныя. О божа, не бачу. Колькі, вы кажаце, прагаласавала за Расію? 4? Ну. Гэта яшчэ больш відавочна і падкрэслівае той факт, што Беларусь страціла суб'ектнасць і з'яўляецца выключна тэхнічным інструментам правядзення знешняй палітыкі Расіі у міжнародных інстытутах і міжнародных дачыненнях. Далей мы будзем назіраць толькі распад
умоўна кажучы, дзяржаўнасці і палітычнай суб'ектнасці Беларусі. Прыняцце важных захадаў для абмежавання ваенных магчымасцяў Расіі таксама анансаваў кіраўнік НАТО. Падчас сустрэчы міністраў абароны краінаў Паўночна-Атлантычнага альянсу Йенс Стольтенберг абяцаў даць Украіне сістэмы супрацьпаветранай абароны, што дапамогуць закрыць неба ад ракетаў, дронаў і авіяцыі расейцаў. Да таго ж ён папярэдзіў Расею адносна ўжывання ядравай зброі. Мы не будзем удакладняць, як менавіта мы адкажам, але вядома, гэта карэнным чынам зменіць характар канфлікту. Гэта будзе азначаць, што пройдзеная вельмі важная мяжа. Любое, нават невялікае выкарыстанне ядравай зброі будзе вельмі сур'ёзнаю рэччу, што фундаментальна зменіць характар вайны ва ўкраіне. І, безумоўна, гэта будзе мець наступствы, і Расія ведае, што яны будуць. Таксама генсек НАТО паведаміў, што Кіеў атрымае 100 станцый глушэння беспілотнікаў. Цяпер, калі Расія масава атакуе Украіну дронамі, гэта больш чым актуальна. Ян Федарович, Белсат. Настаў час Азіі. І вельмі важна гэтага часу не ўпусціць, заявіў Лукашенко на саміце нарады ў справе ўзаемадзеяння і ўзмацнення захадаў даверу ў Азіі, што прайшоў у Астане. Чаму самаабвешчаны кіраўнік Беларусі гэтак імкнецца зацягнуць Беларусь у Азію? Пра гэта мы запыталі эксперта Фінскага інстытуту міжнародных дачыненняў Рыгора Ніжнікава. Ён зараз у Астане. Понятно, што яму трэба, па-першае, паказаць, што Азія, у прынцыпе, гэта становіцца, можна сказаць, адной з галоўных мэт беларускай знешняй палітыкі, таму што іншых няма. Застаецца толькі Расія і Азія. А по-другое, гэта тое, што, у прынцыпе, ён, опять же, паказвае сваю антизаходнасць. То есть, і ў гэтым сэнсе ён ізноў робіць рэверанс на бок Владимира Путина. То есть мы с тобой разом два антизаходники, тое, што ты робіш, тое, што ты кажаш, што давайте там пераключацца на Кітай, Азію, нам гэта Еўропа не здалася, і я тое самае раблю. Але, опять же, ніякіх практычных вынікаў гэта не будзе мець. Не першае дзесяцігоддзе Лукашенко кажа, давайте выходзьце там на Азію ці Лацінскую Амерыку. Але нічога не атрымліваецца. Але ёсць яшчэ іншыя справы. Па-першае, беларускія тавары, асабліва прамысловасці, не канкурэнтназдольныя. А па-другое, гэта тое, што асноўныя тавары, якія можна экспартаваць, гэта, конечно, першае, Беларусь калій і нафтапрадукты, беларускія вытворцы будуць супернічаць з расійскімі. І тут даволі ўзнікае пытанне, наколькі яны будуць здольны, таму што доступу да расійскай інфраструктуры транспартнай яшчэ няма. І гэта зойме вялікі час. Тым часам стала вядома пра першыя смерці мабілізаваных расейцаў ва ўкраіне. Загінулі 5 жыхароў Чалябінскай вобласці. Інфармацыю пацвердзілі ў мясцовым ваенкамаце. Абставіны смерці не удакладняюцца. Кіраўніцтва Чалябінскай вобласці заявіла, што дапаможа сем'ям загінулым. А таксама ім выплацяць па 1 мільёне рублёў, што ў эквіваленце 15 600 долараў. Напярэдадні расійскі праваабаронца Павел Чыкаў паведамляў пра першага забітага на вайне мабілізаванага расейца. Гэта адвакат з Санкт-Петербургу, якога забілі каля Лісічанску. Байцы спецыяльнага атраду хуткага рэагавання ў поўным рыштынку ўварваліся ў дом удзельнікаў гурту Light Sound, які ў 2012 годзе рэпрэзентаваў Беларусь на Еўрабачанні. Як паведамляюць сілавікі, братоў Дзмітрыя і Владзіміра Каракіных затрымалі за ўдзел у маршы пратэсту 2020 года. Імаверна, на музыкаў завялі крымінальную справу. Таксама сёння стала вядома пра жорсткі прысуд рэйкаваму партызану Засіповічаў Аляксею Шышкаўцу. Магілёўскі абласны суд прызначыў яму 11 гадоў калоніі ва ўмовах узмоцненага рэжыму. Шышкаўца вінавацілі ў тэрарызме і ўдзеле ва ўзброеным фармаванні на тэрыторыі замежнай дзяржавы толькі на падставе таго, што мужчына зарэгістраваўся ў тэлеграм-боце.
У менскіх судах сёння разглядалі адразу 4 крымінальныя справы за нібыта парушэнне грамадскага парадку. Так званы суддзя Маскоўскага раёну Сергей Кацар разглядае справу адразу 2 сужэнстваў паводле 342 артыкулу крымінальнага кодексу. Паводле гэтага ж артыкулу судзяць яшчэ 2 сямейныя пары у судах партызанскага і першамайскага раёнаў сталіцы. А цяпер гісторыя кахання, якое мацнейшае за вайну. Украінскі вайсковец Сергей падарваўся на міне ў гадавіну знаёмства са сваёй каханай. Страціў руку. Пастанавіў пакінуць Юлію, каб не быць клопатам, але дзяўчына адшукала байца і сама сказала: «Ажаніся са мною». Неймаверная гісторыя ў нашым наступным матэрыяле. Він дуже добрый. Ён вельмі добры, спагадны, заўсёды прыйдзе на дапамогу, калі папросіш, і нават калі не просіш. Ён проста мой. Без неї я б здався. Без яе я б здаўся адразу. Калі яна прыехала, я заплакаў ад радасці. Гэта чалавек, з якім я пачуваюся ў бяспецы. Сергею Костюченку 22 гады. Родом з Житомирщини. Каже, заўсёды хацеў абараняць радзіму. Быў на Майдане падчас рэвалюцыі ў 2014-м. Потым ездзіў на ўсход валанцёрам. А 2 гады таму падпісаў кантракт і пайшоў служыць. У лютым яго з войскам перакінулі пад Кіеў. Далей былі Ірпінь і Буча. Затым ізноў Донбас. 29 траўня мусіў быць асаблівым днём для іх з Юляй. Гэта гадавіна іхнага знаёмства. Сергей хацеў адпрасіцца, каб паехаць да каханы, але атрымаў заданне і трапіў пад абстрэл. Памятае толькі выбух. Калі расплюшчыў вочы, правой рукі ўжо не было, а левая была пашкоджаная. Устаць не мог, на выратаванне нават не спадзяваўся. Я був в полі. Я быў адзін у полі, там нікога не было. Я ляжаў, не мог крычаць, не мог нікога паклікаць, не мог тэлефона ў рукі ўзяць, бо ў мяне была зламаная лапатка, а правай рукі не было. Не мог ні крычаць, ні гаварыць, бо ў мяне было прабіта лёгкае. Ляжаў і чакаў смерці, бо было вельмі балюча. Адзінае, за што хваляваўся, што не знойдуць майго цела. Проста цудам побач з Сергеем праехала пабрацімава машына. Хлопец змог падняць нагу і такім чынам прыцягнуць увагу. Калі ачуняў у рэанімацыі, пастанавіў пакінуць Юлію, каб не быць для яе цяжарам. Аднак дзяўчына, калі даведалася пра тое, што здарылася, адшукала байца, прыехала і сама зрабіла прапанову ажаніцца. Я дізналася майже випадково. Я даведалася амаль выпадкова. Сергей не хацеў, каб я ведала. Мне сказалі ягоныя сябры. Калі пачалася вайна, я разумела, што такое магчыма. Але калі гэта здарылася, гэта быў шок. Він найкращий. Він той чоловік, за кого я... Для мяне ён найлепшы. Той мужчына, за якога я хацела выйсці замуж. Калі ён атрымаў раненне, я яшчэ больш зразумела, што не хачу яго страціць. Жыццё адно. Я вельмі яго люблю. Неважна, што здарылася. Мы справімся. Закаханыя ажаніліся проста ў больніцы. Цяпер муж і жонка ў Львове у нацыянальным рэабілітацыйным цэнтры. З Сергеем тут працуе каманда хірургаў, пратэзістаў, рэабілітолагаў і псіхатэрапеўтаў. Наперадзе ў хлопца складаная аперацыя. Сергей, які страціў правую руку, рызыкуе застацца і без левай. Нервы на ёй пашкоджаныя. Аперацыя можа дапамагчы, але шансы 50 на 50. Хлопцу як мага хутчэй трэба паставіць пратэз. Каштуе ён ад 20 до 40 тысяч еўро. Цяпер муж і жонка збіраюць на яго грошы. Настроеная аптымістычна. Наперадзе цяжкі шлях, але яны гатовыя пераадолець яго разам. Юлія Войнар, Вольга Васильева, Белсат. Што можа падштурхнуць самаабвешчанага кіраўніка Беларусі, каб уступіць у вайну з Украінай? Адказы ўжо праз імгненне ў студыю Белсат завітае былы супрацоўнік адміністрацыі Лукашэнкі Анатоль Котаў. Запрашаю.